Вітаю вас, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас у гасцях палітык Анатоль Лебедзька. Вітаю вас, спадар Анатоль. Добрага дня. Будзем абмяркоўваць апошнія навіны Беларусі і свету. Я заклікаю вас быць актыўнымі, задаваць пытанні, пакідаць каментары пад нашым стрымам. Канешне, калі для вас гэта бяспечна. Мы пачынаем. Свет перажывае новы геапалітычны паварот. Дональд Трамп абяцае скончыць вайну ва ўкраіне, сустракаецца з Зеленскім, прынамсі, анонс такі ўжо ёсць, і анансаваў таксама магчымыя перамовы з Пуціним. У той жа час у Вашынгтоне прагучалі словы пра тое, што Украіну не чакаюць у НАТО, але гатовыя абмяркоўваць гарантыі бяспекі. Беларусь таксама апынулася ў фокусе. Нечаканы званок Трампа, Лукашэнку, размовы пра яе ролю ў рэгіёне, ды нават ацэнкі украінскіх палітыкаў пра «Дзякуй Лукашэнку». А ўнутры беларускай палітычнай супольнасці завяршылася канферэнцыя «Новая Беларусі», і адразу пачаліся пытанні пра будучыню новай ініцыятывы, скандалы і кадравыя рашэнні. Вось пра ўсё гэта паспрабуем сёння мы паразмаўляць і пачнем, напэўна, з апошняга. Так? Спадар Анатоль, вось як вы рэагуеце на апошнія гэтыя навіны, сустрэчу Трампа з Зеленскім, з Пуцінам, усе гэтыя размовы пра падтрымку і як гэта ўвогуле адаб'ецца менавіта на Беларусі, то бок чаго чакаць нам ад гэтага ўсякого? Ну, тое, што адбываецца, я назваў палітычным марафонам. Яго пачатак, калі мы бяром Аляску, быў такі скандальны, падаецца, неўдалы для Трампа. І галоўны вынік, што мы бачылі, гэта такі палітычны калектыўны аргазм у Расіі. У Расіі якраз і прапаганда, і палітычная эліта ў адзін голас казалі, што ініцыятыва належыць Пуціну, што Пуцін, у прынцыпе, уплывае на Трампа і ў іх добрыя перспектывы. Тое, што адбывалася літаральна вось сёння ўначы па нашаму часе, яно ўсё ж такі збалансоўвае сітуацыю. Мы бачым, што гэта была, відаць, сапраўды самая ўдалая сустрэча Зеленскага і Трампа. Яна учарпала ў сябе працу над памылкамі. Мы бачым, што той жа Зеленскі 10 разоў падзякаваў Трампу, і, відаць, гэта былі і парады групы падтрымкі, якая прыехала з Зеленскім у Вашынгтон. Гэта ўплывовыя еўрапейскія палітыкі, якія замест таго, каб адпачываць, прыехалі ў Вашынгтон, што азначала, наколькі гэта важна. І сапраўды, пасля гэтага мы маем такі асцярожны нейкі аптымізм, што у бліжэйшай перспектыве можа адбыцца сустрэча Зеленскага і Пуціна, таксама трохбаковая сустрэча. Як гэта ўсё увязваць з беларускай праблематыкай? Ну, ініцыятыва была зроблена Святланай Ціхановскай, і яна звярнулася да еўрапейскіх палітыкаў, якія накіраваліся ў Вашынгтон. Яна выказала сваю пазіцыю па Ўкраіне. Гэта была цалкам салідарнасць з народам Украіны і Зеленскім, а таксама нагадала пра Беларусь. Ну, і з улікам таго, што быў вось гэты званок Трампа Лукашэнку, даволі нечаканы для многіх, і з улікам таго, што еўрапейскія палітыкі ангажаваны ў беларускую праблематыку, вот гэта напамінанне, яно было своечасовым. І мы можам по-рознаму да гэтага адносіцца, але калі Ціхановская звяртаецца да палітыкаў, то як мінімум яны гэта чытаюць, і гэта да іх даводзіцца. Таму, так скажам, недзе ў кулуарах прысутнічаў і беларускі дух. Ну, а што датычыць перспектыў, то мне падаецца, для нас тут найбольш цікавая гэта пункты, якія гарантыі бяспекі будуць пасля вайны, калі яны будуць. І агучвалася, што яны будуць датычыцца не толькі Украіны, але і для іншых еўрапейскіх краінаў. Вось для нас гэта магчымасць увайсці ў гэтую тэму. Я нагадаю пра тое, што ў Беларусі многія забыліся, ёсць будапешtsкі мемарандум, які падпісалі той же самы Лукашенко, жывы сведка тых падзеяў, а таксама прэзідэнты ЗША,
России и премьер-министр Британии. И вот там якраз закладены были слоўныя моўныя гаранты бяспекі для Беларусі. І калі зараз паўстане пытанне калектыўнай бяспекі, то самы час Беларусі нагадаць, што ёсць будапешцкі мемарандум, і мы таксама мусім быць сярод тых краінаў, на якіх будзе распаўсюджвацца вот гэта калектыўная бяспека. Мне падаецца, што гэта тэма зараз становіцца адной з цэнтральных, ну, для нас разам з тэмай вызвалення палітычных вязняў. Дзякую. А чым можа быць небяспечная альбо наадварот карысная для Беларусі сустрэча Трампа, Пуціна ці двухбаковая, трохбаковая сустрэча увогуле палітыкаў там Трампа, Пуціна, Зеленскага, так? Ну, давайте будем заставацца тут палітычнымі аптымістамі. Галоўнае пытанне ўсё ж такі, якое будзе ў павестцы дня, гэта пытанне вайны, агрэсіі Расіі ва Ўкраіне. І тут два самыя галоўныя пытанні. Гэта гаранты бяспекі для Украіны, а для нас, я кажу, шырэй. І тут мы якраз маем хаўруснікаў, у гэтым зацікаўлены і Польша, і Літва, і Латвія, нашы бліжэйшыя суседзі. Таму пытанне бяспекі. Другое, гэта пытанне тэрыторыі. Это той, так скажем, мяккі ультыматум, які агучыў Пуцін на Алясцы, а для Украіны гэта абсалютна непрымальна. Што тут яшчэ можа быць цікава, дзе могуць прайсці гэтыя сустрэчы? Зараз у апошні час ўсё часцей гавораць некаторыя эксперты, што гэта можа быць і ў Беларусі, у Менску. І менавіта гэтым некаторыя абумоўліваюць ці трактуюць, чаму Трамп тэлефанаваў Лукашэнку. Я думаю, тут якраз вельмі важна зараз агучыць і нашы падыходы. Магчыма, і Мінск, калі гэта будзе коштам вызвалення 1300 ці больш палітвязняў Беларусі. Калі гэтых людзей вызваляюць, то окей, хай пацешыць сваё самалюбства, сваё эго і Александр Лукашенко. Але я б тут нагадаў, што для нас усіх тут было б вельмі важна, каб Лукашенко быў тады не толькі падносчыкам кавы і гарбаты там для Трампа і Пуціна, як мы гэта ўжо бачылі ў нашай гісторыі, а каб Беларусь усё ж такі фармулявала пытанне гаранты бяспекі для нас, абапіраючыся на будапешцкі мемарандум і на апошнія заявы, якія былі агучаны пасля сустрэчы на Алясцы. Скажыце, калі ласка, як вы адрэагавалі на тэлефанаванне, так, Трампа Александру Лукашэнку? Гэта адбылося якраз напярэдадні сустрэчы на Алясцы, і яны размаўлялі не толькі пра палізнявольных, калі там Трамп падзякваў Лукашэнку за тое, што ён вызваліў там частку, так, і там нагадаў пра іншых палізнявольных, але яны абмеркавалі нават пра украінскія пытанні, там тое, пра што павінна была тады ісці гаворка на Алясцы, так? То бок Трамп такім чынам успрымае Лукашэнку як фігуру, ён называе яго паважаным. То бок гэта пазітыўны момант, я так разумею, вось з таго, што вы сказалі. У мяне ёсць свая версія, чаму Трамп патэлефанаваў Лукашэнку і чаму ён патэлефанаваў менавіта ў гэты час. Ну, гэта ўжо такі сакрэт палішынеля. Трамп вельмі прагматычны палітык. Для яго галоўная мэта. А як дайсці да гэтай мэтай? Ці наўпрост, ці ўскосна, ці па галоўнай дарозе, ці недзе бакавой, гэта ўжо другасна. Для яго галоўнае дасягнуць мэты. Я думаю, што яго зараз некалькі такіх амбітных мэтаў і задачаў. Адна з іх стаць нобелеўскім лаўрэатам, а другая увайсці ў гісторыю як палітык здзейсніў найбольшую колькасць нейкіх практычных дзеянняў па развязванню канфліктаў. Вот гэта яго мэты і задачы. І калі для дасягнення гэтай мэты і задачы патрэбна некага пагладзіць па галоўцы ці пасадзіць як котку на калені і па шэрсці і пагладзіць, ён гэта зробіць. Але калі назаўтра патрэбна гэтую ж котку макнуць, прабачце, у адно месца, у адну кучку, ён гэта зробіць. І гэта ўжо не проста нейкія нашы такія
нейкія пражэкты. Гэта тое, што было і мы бачым на практыцы. Дык вось, на мой погляд, калі Трамп менавіта ў гэты дзень, у гэты час тэлефанаваў Лукашэнку, ён думаў пра тое, што ў Алясцы можа быць параза, могуць узнікнуць нейкія новыя праблемы. І тады на шалі вагаў узнікае такой негатыў вялікі для Трампа. Яго трэба нечым кампенсаваць. І кампенсаваць яго можна вызваленнем вялікай колькасці беларускіх палітвязняў. І для Трампа гэта ўжо носіць таксама не тэарэтычны такі характар. Ён ужо паспрабаваў гэта зрабіць. І там пэўную колькасць людзей вызвалілі. І коштам вельмі невялікім. Это трэба было праплаціць дарогу Келагу і яго дэлегацыі. А вынік, пра гэта напісалі ўсе вядучыя СМІ. Трамп на дзень быў героем нумар 1 у інфармацыйных лентах. І гэта цешыць яго эго, і ён такім чынам дабіваецца раўнавагі, каб не было толькі негатыўнага ўспрыняцця тое, што ён робіць. Трамп думае ўвесь гэты час пра выбары. У яго будзе хутка выбары, і ён можа згубіць па падтрымку ў Кангрэсе ЗША. Для таго, каб гэтага не адбылося, яму патрэбна як мага большая колькасць поспехаў. Таму што ў апошні час, 2 апошнія месяцы, яго рэйтынг падае, зніжаецца. Таму вот гэтым я тлумачу, чаму менавіта ў гэты час Трамп патэлефанаваў Лукашэнку, там, што ён напісаў яшчэ ў сацыяльных сетках, і назваў нейкімі яго высакапарнымі словамі. Але падкрэсліваю, гэта тое, што вельмі хутка мяняецца, як тое ж самае надвор'е на Алясцы. Ясна, дзякуй. Вось вы кажаце, што гэта такі спрыяльны час нам размаўляць і пра нашыя праблемы, агушваць праблемы нашу, размаўляць пра гарантыі бяспекі для Беларусі. Як вы лічыце, як нашыя палітыкі ці хто увогуле так можа скарыстацца гэтай сітуацыі і там данесці вось вашу прапанову, скажем так, да вось гэтых перамоў, ці толькі калі нейкім чынам раптам перамовы перанесуцца зноў у Менск, там будзе зноў вось гэта вось як чаго вельмі дамагаецца, дарэчы, Лукашенко, вось раптам вось там перамовы за палітвязняў. Ці што я не вельмі у гэта веру, але раптам, так? Як данесці гэту ідэю? Глядзіце, час для нас вельмі цяжкі. Вельмі складана. Відаць, это найбольшы выклік за ўсе гэтыя гады незалежнасці Беларусі. Я кажу пра маленькія нават нейкія шчылінкі, зазоры, якія ўзнікаюць, мы мусім туды спрабаваць заходзіць і быць таксама гібкімі і прагматычнымі. Калі ўжо, падкрэсліваю яшчэ раз, паўстане пытанне, што ці абраць Беларусь месцам перамоў. Якая наша пазіцыя? Калі гэта вось якраз вызваленне палітычных вязняў, то на гэта можна ісці. І наш час, нягледзячы на тое, што у нас радыкальна розныя пазіцыі з тым жа Лукашенко, мы мусім таксама званіць у звон і нагадваць, што калі іншыя абмяркоўваюць сітуацыю, якая зараз склалася, і пытанне бяспекі для сябе, для сваіх краін, для сваіх людзей, грамадзянаў, то гэтым мусіць скарыстацца нават, мы говорим, і беларускі рэжым. Таму што, падкрэсліваю, ёсць Будапешtsкі мемарандум, і там быццам бы былі запісаны гарантыі бяспекі для Беларусі, але мы бачым, яны не спрацавалі для Украіны. Значыць, яны не спрацуюць у пэўнай сітуацыі і для Беларусі. Значыць, патрэбна абнаўленне, так скажам, Будапешт-2 для нас, для беларусаў, і гэта пытанне трэба ставіць у павестку дня. Калі што, то наша задача, адказнасць зараз падштурхоўваць і беларускі рэжым да гэтага. Каб не атрымалася, што тут поўная цішыня. Там палякі змагаюцца за сваю бяспеку, літоўцы змагаюцца, латышы змагаюцца, еўрапейцы змагаюцца, а мы проста сядзім і разлічваем, што толькі нейкі дзед там у капялюшы там будзе бегаць і гарбату разліваць. Не, мы мусім гэта агучваць у першую чаргу для грамадзянаў, для беларусаў, што такая магчымасць ёсць. І калі б насамрэч, это ідэальны такі варыянт, на выхадзе мы атрымалі новыя там Хельсінкі-2 з
гарантыямі нейкімі прапісанымі для ўсіх краінаў, не толькі Украіны. Ну, канешне, гэта быў наш шанец, тады наша змаганне за вяртанне дэмакратыі ў Беларусі, яно набывае іншую якасць і новую сілу і моц. Спадар Анатоль, вось тут я вас прырву, я вось менавіта што хацела запытацца. Я вельмі не люблю вось гэтыя агульныя выразы, так? Мы мусім нешта рабіць. Добры час, але мы мусім. Маё пытанне хутчэй, якім чынам? Так, вось як? Вось у нас мала часу, то бок сітуацыя вось яна ўжо сёння, так? Якія нашыя крокі палітыкаў ці звычайных людзей? Якім чынам гэта мы мусім рабіць? Марія, так, першы крок зроблены, я яго агучыў. Святлана Ціханаўская яшчэ да паездкі звярнулася да лідараў, якія паехалі на сустрэчу у Белым доме, і да Мерца, і да Макрона, і да іншых. І яна зафіксавала вось наша стаўленне зараз да этой сітуацыі, нашу падтрымку ўкраіне раз, і другое, яна нагадала пра цэлы шэраг праблем, з якімі сутыкаецца Беларусь. Далей. Сёння, далей, вось якраз сёння ўначы, ці там, скажем, нацягам 2-3 апошніх дзён узнікла сітуацыя, што пытанне бяспекі можа абмяркоўвацца і прапісвацца не толькі па Украіне. Значыць, другі крок — Святлана Ціханаўская. У нас на сённяшні дзень, прабачце, там звяртаюся да вашых слухачоў, гледачоў, яны розныя, хтосьці там прыхільна ставіцца да Ціханаўскай, хтосьці не. Іншага механізма у нас не існуе. Я вось гляджу сацыяльныя сеткі і бачу, калі-нікалі там палітыкі некаторыя робяць вялікія гучныя заявы, яны выглядаюць проста смешна, бо калі яны нават накіруюць у некаторыя інстанцыі, яны застаюцца на ўзроўні самага ніжэйшага клерка гэтай установы. За гэтыя 5 гадоў, што мы дабіліся, гэта адбудавалі адносіны з вядучымі еўрапейскімі палітыкамі. І Ціханаўская можа звяртацца наўпрост, будучы абсалютна перакананай, што гэты зварот дойдзе там да Мерца, да Макрона, да Урсулы фон дер Ляйен і гэтак далей. Таму вось у бліжэйшы час, што трэбна рабіць, гэта якраз рыхтаваць нашы прапановы, наша бачанне, як мы бачым вось эту архітэктуру бяспекі, і як там зафіксаваць інтарэсы Беларусі. Гэта вот якраз тое, чым мы сёння жывём. Няма ніякіх перапынкаў, няма ніякіх адпачынкаў. Зараз якраз вырашаецца лёс Еўропы і лёс Беларусі. І гэта не высокія словы, гэта відавочна. Бо я сам учора да апошняга глядзеў вось усе навіны, якія ішлі з Вашынгтона, і перакананы, што гэта мільёны, можа, магчыма, без перабольшвання мільярды людзей зараз вось чытаюць і асэнсоўваюць тое, што адбылося. Падкрэсліваю, яшчэ, нягледзячы на тое, што прагучалі даволі нейкія канкрэтныя заявы, ўсё вельмі так хістка. Ўсё вельмі хістка, але у нас павінны быць на кожнае дзеянне свой сцэнар. Дзякую вялікі. Пытанне з чата Гэрі Дэвідсон. Дзе па меркаванню госця павінны прайсці наступныя перамовы па Ўкраіне? Хто павінен на іх прадстаўляць Беларусь? Лукашенко, Ціханаўская ці Пазняк? І трошкі ніжэй, гэта же наш слухач, дзякую вам за тое, што пакідаеце свае пытанні. Яшчэ дадае, ці гатова сама Святлана Ціханаўская прадстаўляць беларусаў вось на такіх перамоваў? Ці трэба варта да гэтага ісці і... Бліжэйшая перспектыва — гэта двухбаковыя перамовы ў фармаце Зеленскі-Пуцін. Прычым украінскі бок яшчэ так трактуе, што там мы ўсе падумалі, што ідзе размова пра Пуціна, а з Расіі пакуль яшчэ не прыйшоў нейкі фідбэк, што размова ідзе менавіта пра Пуціна, а не пра нейкага там Медынскага ці Лаўрова. А другі крок — гэта фармат на траіх. Зеленскі, Пуцін і Трамп. І тут пакуль няма інтрыгі з удзелам беларускага бока. Бо нават Еўропу, як мы бачым, не запрашаюць. Падчас сустрэчы з Трампам Макрон падняў гэтае пытанне, каб быў фармат 4, а не 3. Але калі будзе Еўропа, то для нас вельмі важна якраз мець зараз кантакты, камунікацыі з еўрапейцамі. Калі хтосьці будзе прадстаўляць еўрапейскі звяз, каб у іх
у плане і быў стаяў беларускі пункт. Вот гэта рэалістычна. Ну а калі ўжо займацца марамі там, так, то на мой погляд, з пункту гледжання юрыдычнага правовага, Святлана Ціхановская мае ўсе падставы, каб прэтэндаваць на гэты удзел. Легітымнасць ёсць толькі у яе. Это я вяртаюся да пытання, якое задаў наш чытач-глядач. Ён пералічыў некалькі прозвішчаў. Легітымнасць ёсць толькі у Святланы Ціхановскай. Гэта азначае, што у яе мог бы быць такі мандат, але падкрэсліваю, гэта пакуль мы гаворым пра мары. Ясна, дзякуй. Вось у кантэксце гэтага ўсяго хочацца трошкі празмаўляць і пра нашы адносіны, беларуска-украінскія адносіны. Так, у якім стане яны сёння, пра што можна казаць, як яны мяняюцца, ці стаяць на месцы, нічога не мяняецца, беларусы застаюцца суагрэсарамі, як і Лукашенко, так? Ці вось, як сказаў спадар Валер Кавалеўскі, так, дырэктар агенцыі еўраатлантычнага супрацоўніцтва, так, што там нават у Кіеве там Лукашенку за нешта там усхвалілі, сказалі, што нешта там добрае адбылося. Што гэта ўвогуле? Пра што гаворка? Калі мы говорим пра беларуска-украінскія стасункі, то мы працуем па свайму графіку. На восень мы плануем ужо чацвёрты форум астрожскіх. Ён на гэты раз пройдзе ў Львове і Кіеве. Да яго будуць далучаны і прадстаўнікі дзяржаўных структур з адміністрацыі Зеленскага і з Міністэрства замежных спраў і, натуральна, дэпутаты дэпутацкай групы за дэмакратычную Беларусь. І мы якраз сёння адбудзецца паседжанне аргкамітэта, мы рыхтуемся. А другое, тое, што мы ўжо прамаўлялі, калі мы гаворым пра месца сустрэчы, то мне падаецца, што можа нават і кантрольны пакет тут у руках Зеленскага. Бо калі Зеленскі не захоча ехаць у Менск, ніхто яго не заставіць. Альбо трэба прапанаваць яму нейкі вялікі таксама цану, каб ён прыехаў. І мы зараз спрабуем праз нашы камунікацыі высветліць, якая вось пазіцыя ў Кіева, наколькі для іх прымальны Мінск як месца сустрэчы. Якраз вот гэтым і займаемся ў гэты час. А што датычыць змянение позиции Киева в оценках Минска, я б тут паспрачаўся з Валером Кавалеўскім. Я дакладна не ведаю, з кім ён сустракаўся, бачыў толькі інфармацыю пра Михаіла Падаляка. Дык вось магу сказаць вашым гледачам, нашым гледачам, слухачам, што ніякіх кампрамісаў таго ж Падаляка ў адносінах да рэжыма Лукашэнкі не было і не будзе. Ён якраз з той фракцыі, якая негатыўна ацэньвае дзейнасць, і ён заўсёды выступаў за тое, каб памяншаць усе кантакты, у тым ліку эканамічныя. Там было некалькі непростых сітуацый, якія ён сам разрульваў. Таму не. Калі мы гаворым пра дэпутатаў Верхоўнай Рады, якіх узгадаў Валер Кавалеўскі, то я дакладна ведаю, што яго не было сустрэч з старшынямі групы за дэмакратычную Беларусь. Тады на каго спасылка? Бо асноўнай Верхоўнай Радзе па Беларусі гэта Галайчук і гэта Алексей Гончаренко. Менавіта яны прызначаны, узгоднены як спікеры па Беларусі. Калі з імі няма сустрэчы, то на каго тады ідзе спасылка? Канешне, Верхоўная Рада вельмі вялікая, там шмат дэпутатаў. Мы ведаем, што аднаго дэпутата Шаўчэнка адносна недаўна ён быў пасаджаны за краты якраз за супрацоўніцтва з Расіяй. Таму мне пакуль я аспрэчу бы гэтай тэзу, што Кіеў у нечым змяніў сітуацыю в адносінах да ацэнкі ролі і месца Беларусі, і што ён за нешта удзячны Александру Лукашэнку. Ясна. Там вось спадар Валер Кавалеўскі якраз і казаў, што нібыта удзячныя, да? То бок ніякай падзякі, пакуль мы публічна мы нічога не чыталі, не бачым, так? Вось адкуль гэта ўсё пайшло, незразумела пакуль. Было б вельмі ясна, калі б, напрыклад, было сказано, што вот Михаил
Падаляк сказаў, што мы дзячым за там, напрыклад, што там на тэрыторыі Беларусі адбываецца абмен там палоннымі ці за нешта іншае. А вось так агульна, тым больш, што я адзначыў, што невядома, з кім былі сустрэчы і па Верхоўнай Радзе таксама спаслаўся на пэўныя прозвішчы. Таму тут без канкрэтыкі не абысціся. А калі агульна, то гэта выглядае крышку так спекулятыўна. На гэтым тыдню у нас будзе эфір са спадаром Валерам Кавалеўскім. Я абяцаю, што задам яму гэтае пытанне, і можа нейкая канкрэтыка у нас з'явіцца. Добра, яшчэ, каб скончыць з гэтым, яшчэ парачку там пытанняў з чата да таго, што мы вось размаўлялі. Спадар Анатоль кажа, што пра легітымнасць Святланы Ціханаўскай, што вось яна адзіная легітымная, мы часта такое кажам, там публічна, так? Але з чым пацверджана легітымнасць Ціханаўскай пасля жніўня 2025 года? Менавіта, так? І яшчэ адно пытанне, так, ужо ад іншага нашага слухача. Ці разглядае Захад Ціханаўскую, яе каманду, як суб'ект беларускай палітыкі, які можа на штосьці ўплываць? То бок два такіх вось блізкіх пытаннях. Калі можаце, адкажыце. Дзякую за пытанне. Ну, канешне, разглядае. Ведаеце, калі у Ціханаўскай ўжо набіраюцца сотні сустрэчаў з прэзідэнтамі, прэм'ерамі, спікерамі парламентаў. Ні адзін спікер, ні адзін прэм'ер, ні адзін прэзідэнт не будзе траціць свой час на таго, каго ён не прызнае суб'ектам. Па-другое, у мінулым годзе Святлана Ціханаўская і Роберта Мецола, прэзідэнтка Еўрапейскага парламента, падпісалі пагадненне аб супрацы дэмакратычных сілаў і Еўрапейскага парламента. Гэта якраз прамое сведчанне, што дэмакратычныя сілы Святлана Ціханаўская з'яўляюцца суб'ектамі. Ніколі найбуйнейшая міжнародная парламенцкая арганізацыя не пайшла б на тое, каб падпісваць нейкія паперы, дакументы, не бачачы ў гэтым суб'ектнасць. Трэцяе, мы зараз якраз вядзём перамовы з шэрагам нацыянальных ужо парламентаў, каб падпісаць такія ж самыя мемарандумы аб супрацы дэмакратычных сілаў і нацыянальных парламентаў. Дарэчы, падпісаны яшчэ адзін дакумент, гэта ўжо структурай выканаўчай улады Еўрапейскага Саюза звяза з камітэтам па сацыяльных і эканамічных пытаннях. Я сам прысутнічаў на гэтым падпісанні, больш 500 чалавек у зале, ўсё гэта урачыста, і так што тут для мяне абсалютна відавочна. Я вам прывёў вельмі канкрэтныя факты, доказы, што суб'ектнасць ёсць, і тут для нас толькі задача яе умацоўваць і ісці далей. І таксама ўжо агучу часткова нашы планы, што мы збіраемся рабіць з нацыянальнымі парламентамі. Што датычна аргументацыі, што вось ёсць нейкая дата і закончылася легітымнасць, ну, ведаеце, гэта такі наратыў расійскі, пуцінскі. Яны таксама выставляюць прэтэнзіі да Зяленскага, маўляў, таму, што быццам бы ўжо фармальна там колькасна там праз 5 гадоў мусілі прайсці выбары, і для іх ён быццам бы нелегітымны. Тое ж самае выкарыстоўваецца зараз і ў адносінах да Святланы Ціханаўскай. Давайте скажам так, што вот яе легітымнасць будзе працягвацца да таго часу, пакуль у Беларусі не пройдуць хаця б адносна свабодныя, адносна справядлівыя выбары. А хто гэта вырашыў? Хто гэта вырашыў? А я вам і прэцэдэнт другі прававы правяду. Глядзіце, ну, многія, магчыма, і аўтар гэтага зварота лічаць, што у нас з правового пункту гледжання мусіць дзейнічаць Канстытуцыя 94 года, таму што яна была адменена неправавымі інструментамі і механізмамі. Дык вось, калі гэтая Канстытуцыя там дзейнічае, для нас яна легітымная, то там ёсць два артыкулы Конституции. Першае, я говорю про Верховный Совет як парламент. Одна кажа, что каденция 5 гадоў, а другі артыкул кажа, что паўнамоцтвы Верховнага Совета 13-го склікання, депутатам якога я з'яўляюся, цягнуцца до таго часу, пакуль не праведзены новыя свабодныя выборы, не праведзены новыя выборы. То бок, по Конституции 94 года паўнамоцтвы депутатаў Верховнага Совета 13-го склікання, у тым ліку Анатолий Лябецкі, працягваюцца до сённяшняга дня. Я падкрэсліваю, это не де-факто, а гэта де-юре, з юрыдычнага пункту гледжання. Калі мы опираемся на Конституцию 94 года і бярем гэты як прэцэдэнт, то таксама такія ж механізмы мусяць дзейнічаць і ў адносінах да мандата Святланы Ціханаўскай. А на што мы ў выніку апіраемся?
Ну, я опираюся вось на гэтую частку як юрыст, як чалавек з досведам парламенцкай працы і веданнем міжнародных практык. Вось тут дадалі яшчэ пытанне, які парламент з беларускага боку прадстаўляе спадар Лябедзька ў міжпарламенцкім супрацоўніцтве? Ну, глядзіце, я вам фактычна адказаў. Ну, мне хапае мандата дэпутата незалежнасці, чалавека, які быў адным з тых, дзякуючы чаму мы вярнулі незалежнасць краіны. Это, так скажам, шанс, які даў мне лёс і Бог. І таксама, вот я ўжо сказаў, мне дастаткова паўнамоцтваў дэпутата Верховнага Савета 13 склікання. У адпаведнасці з Канстытуцыяй 94 года можете знайсці гэты артыкул, і там чорным по белому написано, што нашы паўнамоцтвы працягваюцца да таго часу, пакуль у Беларусі не прайшлі выбары. А яны не прайшлі. І на гэта ёсць таксама доказ. Усе 7 парламенцкіх кампаній, якія былі арганізаваны рэжымам Лукашенко, яны міжнароднай супольнасцю былі прызнаны як незаконныя, нелегітымныя, якія не праводзіліся па стандартах АБСЕ. Все з правовага пункту гледжання тут ясна і дакладна. Плюс я яшчэ дадаю, што так, я атрымаў яшчэ дадатковую легітымнасць ад Святланы Ціхановскай. Так што легітымнасці хапае з коптарам. Было б толькі часу і здароўя, каб працаваць. Горача у нас сёння ў чаце, дзякую вам за адказ. Чаму спадар Лябедзька і яго каманда падпісваюць мемарандумы аб супрацы з нацыянальнымі парламентамі заходніх краін, але адмовіўся падпісаць мемарандум канферэнцыі палка Каліноўскага «Шлях да волі»? Па-першае, дзякую за рэкламу нашай працы. Мы пакуль яшчэ з нацыянальным парламентам ні з адным не падпісалі, але падрыхтавалі і працуем з парламентамі Літвы, Польшы, Албаніі і Латвіі. І мы пастараемся гэта зрабіць, таму што гэта пытанне суб'ектнасці і легітымнасці. Другое, вас увялі ўзман, а вы спрабуеце ўвесці ўзман вот нашу публіку. Мой подпіс як кіраўніка цэнтра «Еўрапейскі дыялог» стаіць пад гэтым дакументам. Звярніцеся да спадара Кабанчука, ён вам скажа. Чаму менавіта ў гэтай якасці? Ну, таму што я меў на гэта паўнамоцтва ад сваёй арганізацыі, якую я ачальваю. Без паўнамоцтваў ні адзін чалавек нічога не можа рабіць. Зразумела. Так, яшчэ вось пра што хацелася таксама сёння паразмаўляць, так, давайте звернемся да ўнутранага парадку Дня беларусаў, скажем так. Канферэнцыя «Новай Беларусі 2025» скончылася. Якія галоўныя вынікі вы б выдзелілі для сябе? Я памятаю, што у нас была з вами сустрэча напярэдадні гэтай канферэнцыі, у вас там былі планы. Вось якія думкі пасля мерапрыемства засталіся? Ведаеце, я не змяніў сваю пазіцыю адносна вот таких буйных форумаў, як канферэнцыя Новай Беларусі. Вельмі важна, каб кожны, хто туды прыязджае, мелі не толькі магчымасці і правы, але і мелі нейкія абавязкі і адказнасць. І я для сябе сфармуляваў нейкі план дзеянняў. Я там рабіў прэзентацыю пазітыўнай альтэрнатывы, гэта конституційная рэформа, праекты законаў, праекты рэформаў і таксама дзейнасць альянса груп за дэмакратычную Беларусь. Таму вы можете, ёсць відэоролик, ёсць інфармацыя, калі у вас будуць нейкія заўвагі, прапановы, ідэі, ініцыятывы вот да гэтых двух накірункаў дзейнасці, якімі я займаюся, я буду вам вельмі удзячны. І гатовы траціць весь свой вольны час, якой не вельмі шмат, на тое, каб гэта абмяркоўваць. Па гэтых двух накірунках. Па ўсё астатняе я магу гаварыць так, як дырэктар цэнтра «Еўрапейскі дыялог» і чалавек-будзільнік, як мяне называюць на Еўрарадыё. Вось, што датычна планаў, я ўжо часткова агучыў. Мы працуем над пагадненнямі, мемарандумы, які мы хацелі падпісаць з нацыянальнымі парламентамі. Мы ладзім увосень ужо трэцюю сустрэчу прадстаўнікоў дэпутацкіх груп за дэмакратычную Беларусь, а гэта больш за 20 парламентаў. Нам вельмі важна, каб у нас была кааліцыя, парламенцкая кааліцыя па Беларусі. Бо калі паўстане пытанне, вот тое, што мы абмяркоўвалі там, ці бяспека, ці там палітвязні, нам вельмі важна мець эту кааліцыю. Глядзіце, што было б, каб Зеленскі паехаў у Вашынгтон адзін.
і зусім іншая сітуацыя, калі ён прыязджае і там і Мерц, і Макрон, і фон дер Ляйен, і іншыя. І не можа ігнараваць гэта Трамп, тому что ўсё ж таки змагацца з Китаем без Европы ну немагчыма. Надавіць на Россию, калі большасць санкцый супраць России уведзена Европай, таксама немагчыма. Таму і нам патрэбны вот такія коаліцыі. І мы над гэтым працуем, і вось будзе, падкрэслюю, трэцяя сустрэча, дзе мы будзем абмяркоўваць, што мы зрабілі, што мы не зрабілі, абмяркоўваць нейкія супольныя планы. Больш таго, я ўжо і здзейсніў одну поездку ў Кракаў, сустрэўся з беларусамі, і там якраз зрабіў такую кароткую справаздачу, што мы робім. І там я прапанаваў у Кракаве, давайте мы у бліжэйшай перспектыве, ну гэта як мінімум там год, зробім усё, каб у мясцовым самакіраванні Кракава з'явілася група па Беларусі. Немагчыма ўсе пытанні вырашаць толькі на заканадаўчым узроўні. Шмат праблем, з якімі сутыкаюцца беларусы, дзе яны кампактна пражываюць, яны носяць, так скажем, локальны характар. І нам трэба выбудоўваць адносіны з мясцовымі самакіраваннямі. Гэта мы можам рабіць толькі тады, калі мы самі саарганізуемся і калі мы знойдзем сваіх хаўруснікаў у гэтых самых мясцовых самакіраваннях. Таму задача на бліжэйшы год, калі мы створым там 5-6 вось такіх груп, у Польше, у Літве, можа, у Сакартвела, там у Молдове, дзе шмат беларусаў, там у Нямецчыне, і потым таксама з'яднаем іх у нейкі адзін парасон, яны будуць абменьвацца дзеяннямі. Як можна зрушыць пытанне там з адукацыяй, з дзіцячым садком, што можна рабіць у той ці іншай краіне па легалізацыі, там адкрыцці рахункаў і так далей. Частка гэтых праблем можа вырашацца на нізкім узроўні. Тут Ціхановская не Дед Мороз, яна ўсіх не заменіць. Нам трэба яшчэ выбудоўваць вот гэтыя адносіны знізу. Таму гэта вот вялікі накірунак працы, якім пра што я гучыў на канферэнцыі «Новая Беларусь». І я хачу, калі праз год усё будзе больш-менш нормально, приехать на конференцию и дать справаздачу, что я выканаў з таго, што я агучыў. І я думаю, такі падыход быў бы абсолютно прагматычным для ўсіх. Приехаў, ну, не толькі там паразмаўляў з тымі, каго даўно не бачыў, не толькі паслухаў кагосьці, не толькі задаў пытанне, але і агучыў нешта тое, што ты будзеш рабіць. Вось тады будзе сінергія, тады будзе большы вынік. Прапанаваў, працуеш, вынікі. Так, вось такая схема. Абсолютно. Добра, стварыць дэпутацкія групы ў мясцовых самакіраваннях і налажваць дамовы з нацыянальнымі парламентамі іншых краін. Наколькі гэта рэалістычна ў сённяшніх умовах? Абсолютно реалистично. Вот давайте мы дамовимся, что праз нейкі час вот по гэтай теме, там, я не ведаю, праз паўгода мы сустрэнемся, и я просто адсправаздачуся, что мы тут вот про что дамовіліся и что зроблена. Тут я яшчэ добавлю, что я яшчэ агучваў вот праца над пазітыўнай альтэрнатывай. Я ведаю, что некаторыя крытыкуюць гэта, маўляў, не гэты час, потым зробім. Ведаеце, пасля мы не зробім, будзе зусім мала часу, і рэформы патрэбна рыхтаваць цяпер. Вось я таксама агучваю, што на наступны год мы маем амбіцыю падрыхтаваць яшчэ 6-7 праектаў законаў, абмеркаваць яго з беларусамі, абмеркаваць з міжнароднымі экспертамі, і гэта таксама частка працы. Бо калі мы зараз гаворым, напрыклад, про раскол элітаў. Ну як можна расколваць эліты? Я бачу, што, напрыклад, мы распрацавалі канцэпцыю, якая датычыць чыноўнікаў і что мы будем с ними, что мы будем рабіць? Яна не, так скажем, наўпрост, ну, называюць ее ілюстрацыя, хотя для мяне гэта больш так складана. Вось гэта і ёсць праца по расколу элітаў. Бо калі няма такого падрыхтаванага дакумента, то Лукашенко будзе пужаць. Вось прыйдуць яны, і вам усім будзе дрэнна. А калі мы падрыхтавалі вот эту канцэпцыю, я ведаю, што зараз чыноўнікі па ўсіх рэгіёнах беларусаў імкнуцца яе знайсці і пачытаць. Таму што гэта яго закранае непасрэдна, гэта яго праца, гэта яго будучыня, гэта яго лёс. І я вам скажу, што 95-97%, калі чытаюць гэты дакумент, яны говорят, ну нічого страшнага. Калі там прыйдзе Ціхановская да ўлады ці нехта іншы і будзе працаваць вось гэтая канцэпцыя як закон прамога дзеяння, то нормально, гэта мне нічым не пагражае. І такія вот документы, такія напрацоўкі мусяць быць. 6-7 праектаў законаў на наступны год мы падрыхтуем.
Дзякуй. Напярэдадні нашага сённяшняга эфіра адзін з нашых слухачоў задаў такое пытанне. Спадар Лябедзька падчас канферэнцыі шмат казаў і пра законапраекты там люстрацыі, прапановы, і пра канстытуцыю, ўсё. Але якой сэнс гэтага ўсяго для звычайных сённяшніх беларусаў? Вось у Беларусі. Ну, вось глядзіце, я ж сказаў прыклад, калі мы гаворым пра чыноўнікаў, гэта ж таксама беларусы. Яны там. І іх там некалькі соцень тысяч чалавек набіраецца. І тыя законапраекты, якія мы прымаем, прывяду яшчэ адзін прыклад, аб мясцовым самакіраванні, распрацаваны закон. На нас выйшаў чалавек з Беларусі, а ён сустрэўся, відаць, сваёй былой там аднакласніцай, якая зараз ідэолаг у раёне, і ў іх разгарэлася спрэчка. І вось чыноўніца яму задае пытанне. Вот вы по 20-м годзе, калі б выйгралі, што б вы рабілі, і пачынае задаваць канкрэтныя пытанні, якія датычаць самакіравання ці кіравання ў рэгіёне. Яны не пра дэмакратыю, яны не пра добро і зло агульным разрэзе. Яны вельмі канкрэтныя. Як фінансавацца будзе, як будзе кампетэнцыя падзелены. І ён кажа, я быў разгублены. У мяне не было адказаў. І ён да нас звяртаецца і гаворыць, можа, у вас ёсць нейкія напрацоўкі? А мы кажам, што у нас ёсць вот якраз праект закона аб мясцовым самакіраванні. То бок патрэба адтуль з Беларусі, і мы гэта датычыць усіх. Калі мы хочам, каб у нас колькасць нашых прыхільнікаў Беларусі не змяншалася, то трэба паказваць ім альтэрнатыву. На пытанне, што там дэмакратыя лепшая, чым дыктатура, большасць беларусаў вам скажа, я і сам гэта ведаю. А што вы прапануеце канкрэтна? І калі у нас няма распрацавана канкрэтнай прапановы, то я буду адказваць сваімі словамі, той, хто надае гэта пытанне сваімі словамі, і ніхто не разбярэцца, а ў чым сутнасць. Для нас вельмі важна, каб сказаць чалавеку, зайдзі вось на гэты сайт і паглядзі, што мы прапануем. Якім павінна быць мясцовае самакіраванне, адукацыя, ахова здароўя і гэтак далей. Гэта якраз праца з людзьмі ў Беларусь. Пазітыўная альтэрнатыва – гэта дзверы, праз якія мы можам зайсці ў Беларусь. Дзякуй. Яшчэ пытанне. Канферэнцыя Новай Беларусі паказала не толькі ідэі, але і праблемы. Чаму каардынацыйная рада зноў апынулася ў эпіцэнтры скандалаў і дэмаршаў? Што гэта кажа пра стан беларускай палітычнай супольнасці? Як вы ўвогуле бачыце будучыню каардынацыйнай рады пасля гэтых інцыдэнтаў? Ці застанецца яна цэнтрам каардынацыі, ці страціць свой уплыў? Цікавае пытанне. Наколькі я ведаю, по вот этих інцыдэнтах будзе пэўная рэфлексія аргкамітэта, таму што трэба рэагаваць, бо гэта скандал. А канферэнцыя Новай Беларусі ўсё ж такі ствараецца не для скандалаў, а для таго, каб фіксаваць праблемы і іх вырашаць. Што я думаю наогул пра каардынацыйную раду? Мне падаецца, што там ёсць некалькі праблемаў. З аднаго боку гэта беспрацоўе, а з другога гэта самазанятасць. Што такое беспрацоўе? Ведаеце, ці пачнем з самазанятасці, это лепш, прасцей. Вось калі спытаць дэлегата каардынацыйнай рады, чым ён займаецца, то ён вам скажа, 1, 5, 20, яны быццам бы усе нечым заняты. Але калі гэта кандыдат у протапарламент, я яго так называю, і калі мы выкарыстоўваем дэфініцыю протапарламент, то павінна быць 1-2 функцыі, якія аб'ядноўваюць усіх. То бок усе заняты адной справай, а не кожны сам па сабе. І вось за гэты час, гэта ўжо 3-я кадэнцыя, ніводзін склад каардынацыйнай рады, ён так і не адказаў на пытанне, а хто яны ёсць. Фармальна гэта напісана, але ў іх няма вот гэтай функцыі, якая павінна была аб'ядноўваць усіх. А гэта функцыя, гэта якраз распрацоўка візіі Новай Беларусі. Вось гэтым яны павінны займацца. І я скажу, што мы запрашаем у рабочыя працоўныя групы, якія займаюцца распрацоўкамі рэформаў і праектаў законаў, чальцоў каардынацыйнай рады. За гэты час падаецца 5 ці 6 чалавек, а там іх, здаецца, 80, яны далучыліся да груп.
Я разумею, што працаваць над праектамі законаў гэта вельмі цяжкая справа. Там няма юпітараў, там няма прэсы, там ты па 2-3 гадзіны кожны вечар мусіш гэтаму аддаваць. Гэта цяжкая праца з такімі, ну, без нейкіх публічных. Один раз прыйшоў па скандале, усе пра цябе напісалі. А вось там ты можаш працаваць над десяткамі праектаў законаў, і ніхто пра цябе не ўзгадае. Таму пакуль у Коордынацыйнай рады няма вось гэтай функцыі, якая скіравана на выпрацоўку візіі новай Беларусі, праекты рэформы, праектаў законаў, да таго часу там будуць пераважаць скандалы, чым нейкая пазітыўная дзейнасць. Таму у бліжэйшы час мы зрабілі прапановы Коордынацыйнай радзе, мы готовы перадаваць на наши напрацоўкі, каб яны праводзілі слуханні, абмеркаванні, і гэта тады будзе іх прыбліжаць да протапарламента, і тады будзе менш беспрацоўе у цэлым да структуры, тады яна набудзе сэнс. І трэба просто сцішыць свае амбіцыі. Трэба сказаць, Коордынацыйная рада гэта не пра ўсё, а гэта толькі вось 1, 2, 3 там галоўныя функцыі. Так, гэта можа будзе выглядаць не так шыкоўна, таму што калі мы пачытаем перадвыбарчыя праграмы, там было ўсё. І войска стварыць, там, і ў еўрапейскі звяз уступіць, і гэтак далей. Таму беспрацоўе і самазанятасць, вось гэта тое, што бракуе, а выхад з гэтай сітуацыі сканцэнтравацца на тым, чым мусіў бы займацца сапраўдны протапарламент. Рыхтаваць краіну да рэформаў, да жыцця для краіны, для людзей. Дзякую. Яшчэ пра кадравыя прызначэнні з вами хацелі паразмаўляць. Так, вось эканамістку Алісу Рыжычэнку вылучылі на пасаду прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, так, па эканоміцы і фінансах. І былі яшчэ там прызначэнні, так, гэтым летам. Што гэта, так? Як вы ацэньваеце гэты крок, і якую ролю вось гэта можа адыграць у адносінах паміж там у гэтага ва ўсёй сітуацыі? Вось гэтае прызначэнне, гэта сігнал, што беларуская дэмакратыя рыхтуецца да сур'ёзнай там працы на міжнародным узроўні? Глядзіце, калі ёсць інстытуцыі, то у павестцы дня інстытуцыі заўсёды будзе кадравае пытанне. Хтосьці сыходзіць, як дарацца Аляхновіч, ён якраз сыходзіць, але ў кабінеце з'явілася якраз чалец па эканоміцы. На мой погляд, вельмі добра. Тут я не ведаю, як будзе працаваць свадарня Рыжычэнка. Жадаю ёй толькі поспехаў і гатовы тут дапамагаць і кантактамі, і камунікацыямі, і супрацай па рэформе, па эканамічнаму блоку. Але гэта наспеўшае пытанне. Таму што эканоміка – гэта тое пытанне, якое найбольш цікавіць людзей. І тое, што да гэтага часу ў кабінеце не было такой, не пасада была, а не было адказнага, гэта, канешне, мінус. Гэта праблема, і гэта тое, што трэба было і можна было крытыкаваць. Таму зараз, я думаю, наша галоўная задача дапамагчы і пажадаць поспехаў, таму што гэта вельмі важны адказны накірунак працы, падкрэсліваю, для людзей, для многіх людзей. Для большасці, відаць, калі сказаць, што для іх прыярытэт, эканоміка ці дэмакратыя, большасць беларусаў скажа, ну, на сённяшні дзень дакладна скажа, што гэта эканоміка. Таму гэта важнае прызначэнне. Таксама, як і прызначэнне прадстаўніцы па Украіне, свадарні Святланы, я думаю, што у яе ёсць імпэт і жаданне працаваць. Яна сама ва ўкраіне, гэта яе перавага, гэта яе плюс. Яна там жыве, яна там шмат што ведае, як працуе Украіна. І я думаю, што трэба з чаго пачаць, і гэта з легітымізацыі самого офіса. Украіна вельмі спецыфічная краіна. Калі у цябе ёсць печатка, то твае дзверы заўсёды будуць, у свае дзверы заўсёды будуць грукацца. Таму, але яна ўжо, бачу, у сацыяльных сетках з'явілася, яна ўжо арганізоўвае сустрэчы беларусаў, у тым ліку ў Львове ў бліжэйшы час. Дарэчы, калі хто слухае са Львова, прыходзьце. Так што мне падаецца, што гэта вот новая свежая кроў, кажуць, уліванне, і што будзе поспех. Дзякую вялікі. Апошняе пытанне. Лета выдалася такім гарачым, яно яшчэ не скончылася, і, магчыма, яшчэ наперадзе нас чакаюць новыя сюрпрызы, і гарачае не ў сэнсе надвор'я, а менавіта палітычных падзей. Ці вось што бы вы вылічылі самым галоўным вынікам
апошніх вось гэтых тыдняў і месяцаў? Вось самае галоўнае, што адбылося? Ну, самае галоўнае адбылося і адбываецца гэта, канешне, это Украіна. Это тое месца, дзе зараз вызначаецца лёс будучыня не толькі Украіны, але і Беларусі, і ўсёй Еўропы. І натуральна, што там нашы інтарэсы і глобальныя як краіны, так і асабістыя. Таму я пожадаў бы толькі поспехаў і думаю, вось такі прагноз выказваю, і эта частка нашай працы будзе з Кіевам. Калі ўсё атрымаецца, будзем трымаць кулачкі, кажуць, то Украіна можа стаць найбольш прываблівай краінай для беларусаў. І мы вот на канферэнцыі Астрожска будзем пра гэта гаварыць з палітыкамі украінскімі, што вельмі важна, каб беларусы з мазгамі і з рукамі пасля прыехалі і аднаўлялі гэту краіну. Так што Украіна гэта самае важнае. Дзякую вам вялікі. Украіна гэта самае важнае. Так, менавіта на гэтым вырадзе мы скончым сённяшні наш эфір. Я нагадаю, што сёння у нас у гасцях быў спадар Анатоль Лябедзька, палітык, спадар Анатоль Лябедзька, а для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Дзякуй. Дзякуй.